Дарагія, дзякуй вам вялікі за цёплыя словы і віншаванне з днём нараджэння. Галоўнай падзеяй учора для мяне і для ўсіх нас стала вызваленне беларускіх палітвязняў і грамадзянаў іншых краінаў. Я запомню гэты дзень нараджэння на ўсё жыццё. Дзень, калі я ў чарговы раз убачыла, якая неверагодная сіла ў нашай салідарнасці. Як беларусы умеюць аб'ядноўвацца. І калі мы разам, то нам пад сілу тое, дзеля чаго мы ўсе працуем. Учора пад амбасадай было столькі людзей, каб сустрэць вызваленых. І такое шчасце было бачыць, як людзі могуць абняць сваіх родных пасля такіх доўгіх і цяжкіх выпрабаванняў. І разам з тым было так балюча чуць словы палізняволеных пра перажытае. Пра тое, як яны не хацелі з'язджаць з дому, але ў іх проста не было выбару. Дзякуй усім, хто працаваў над прыёмам вызваленых, шэлтарам, праваабаронцам, валанцёрам, журналістам і ўсім неабыякавым людзям. Дзякуй усім, хто ахвяраваў на дапамогу вызваленым. Збор быў закрыты літаральна за некалькі гадзінаў і працягвае збірацца. Гэта неверагодна, і гэта доказ таго, што беларусаў не трэба агітаваць, казаць, што рабіць. Бо калі надыходзіць час, мы робім і падтрымліваем адно аднаго без усялякіх заклікаў. Дзякуй, што мы разам. Жыве Беларусь!